Намалюю небо, намалюю сонце, нехай яно світить, заграє усіх. І сміються діти, сміх звенить без конца. Вось мої сямроки, я малюю їх. Малюю їх. За руки возьмемся, сябры, мир гэта ён і я, і ты. Мир гэта радость і весна, мир родима моя. Давайте будем сябровать, никому нас не разъединять. Я малюю мир, я рисую мир, Я рисую. Je dessine la paix. Я малюю мир. Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Як трапіць на запіс? Усё проста. Заходзьце на сайт тэлеканала «Беларусь-3» ці тэлерадыёкампаніі «Гомель», адказвайце на пытанні да тэлевіктарыны, пакідайце заяўку на ўдзел і чакайце запрашэння. Менавіта так зрабілі каманды, што стаяць зараз за гульнявымі стойкамі у чаканні займальных пытанняў. Тое, што яны спяваюць па-беларуску, мы ўжо ведаем. А вось ці размаўляюць яны па-беларуску ў жыцці, мы зараз даведаемся. Калі ласка, капітаны, Марына, слова вам. Добрый день, паважаныя сябры. Наша команда называется «Прыдзвіначка». Мы приехали здалёку, з самой поўначы бадай, з гарадка Бегосава, які знаходзіцца ў Верхнеадзвінскім раёне Віцебскай вобласці. Мы прадстаўляем Бегосаўскі сельскі дом культуры. Я працую дырэктарам. Са мной приехали мае сяброўкі. Марыя, яна працуе мастацкім кіраўніком, і Ганна, удзельніца мастацкай самадзейнасці, інжынер-эколог. Выдатна. Ну што ж, давайте вітаць і другую каманду. Слово вам, Валерый. Добрый день, поважанные соперники. Наша команда называется «Горячее сердце». А горячее, потому что мы молодые, горячие, с открытой душой. Мы представляем поселок Костюковка. Со мной сегодня приехала Анастасия и Алла. Выдатна. Ну што ж, абедзвюм камандам я жадаю прыемнай гульні, вядома, перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Там звеняць неўміручыя песні на поўныя грудзі. Там спрадвеку гучыць моя мова, булатны клінок. Тая гордая мова, якую тады не забудзем, калі сонца з зямлёю у апошні заглыбіцца змрок. Уладзімір Караткевіч. Прывітанне, шаноўныя удзельнікі нашай чарговай гульні віктарыны. Рады бачыць вас у тэлестудыі. Вітаю і вас, дарагія нашы тэлегледачы, аматары роднага слова, усіх, хто знайшоў трохі часу, каб зноў пабыць у гасцях у нашай перадачы. Гульцам зычу трапных адказаў, паасобку і ўсім разам. Добрага настрою, зычлівых усмешак. Няхай роднае слова звеніць, як песня Жаўрукова. Шчыры дзякуй вам, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем, гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка. Схема слова і адна, зрэдку 2 літары ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Я нагадваю, што ў першым конкурсе націскаць на кнопку можа толькі капітан. Такім чынам, пачынаем. Першы слайд. І
І першым быў Валерый. Мы думаем, што гэта артыст. Крышчыку памыліліся. Ён то артыст, но можна было назваць яго і больш дакладна. Марына, ці ведае ваша каманда? Ведае, адкажа Маша. Калі ласка. Гэта музыка. І гэта правільны адказ. 2 балы у скарбонку каманды «Прыдзвіначка». Наступны слайд. Зноў Валерый націснуў на кнопку. Каманда «Гарачыя сэрцы» спрабуе атрымаць 2 балы. Ёсць адказ, адказвае Анастасія. Мы лічым, што гэта гарбуз. І гэта правільны адказ. Малайчына, 2 балы ў скарбонку каманды «Гарачыя сэрцы». Ну што ж, пакуль нічыя. Наступны слайд. Мы ведаем. Так, калі ласка. Адказваць будзе Алла. Мы думаем, што гэта паліца. Намалявана некалькі паліцый. Гэта правільны адказ. Малайчынка, яшчэ 2 балы гарачым сэрцам. Калі ласка, Прыдзвіначка, не губляйцеся. Наступны слайд. Валерый зноў першы націснуў. Адказваць будзе зноў Алла. Калі маленькая, значыцца зубраня. Выдатна, выдатны адказ. Наступны слайд. А вось тут Прыдзвіначка. Ёсць адказ? Валерый, ці ёсць у вас адказ? Спрабуе каманда. Мне здаецца, пачак. Выдатніца, Малайчына проста выцягнула сваю каманду. І ўрэшце, паважаныя каманды, апошні слайд. Малайчына Марына, яна паспела апярэдзіць у гэтым конкурсе Валерыя. 5 секунд на роздум. Калі ласка, Марына, ёсць варыянт? Не, нема, не дае каманда Прыдзвіначка адказ, а Валерый і каманда «Гарачыя сэрцы». У нас ёсць адказ. Ёсць хто? Адказваць будзе зноў Алла. Андарак. Ваша праўда. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 10 і 2. Але гэта толькі пачатак. Ну а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Рабіць гэта яны будуць паасобку. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Ганна і Анастасія. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Паважаныя Насця і Ганна. Першае слова. Длінны. Калі ласка, Ганна. Доўгі. І гэта правільны адказ. Малайчына. Наступнае словазлучэнне, дзяўчаты, для вас. Красная роза. А вось тут Насця. Я лічу, што гэта чырвоная ружа. Вы маеце рацыю, Анастасія, Малайчына. Сказ, дзяўчаты. Наше самочувствие зависит и от нас. Настя націснула першае. Я лічу, што гэта будзе наше адчуванне. Ах, вось каб падказала Алла, то было б лёгка, праўда? Не? Не. Ну, спрабуе Ганна. Наше адчуванне залежыць і ад нас. А чаму адчуванне, дзяўчаты? Ну што, Ганна, вы адчуваеце, якую памылку зрабілі? Самаадчуванне залежыць і ад нас, дзяўчаты. Ну што, праляцелі міма гэтыя 2 балы. Ну, магчыма, Марына і Валерый выправяць становішча. Першае слова для вас. Ежедневный. Валерый. Ежедзённы. Кожнадзённы. Вось каб 5 секунд былі, абавязкова прыдумалі. Штодзённы. Папутны вецер. Валерый першы і толькі 5 секунд. Ну, Марына, спрабуйце вы. Спадарожны вечер. Малайчына. Цяпер сказ для вас. Я очень чувствительна к изменениям погоды. Я вельмі чулая Чулая, добра. да змены надвор'я. І гэта правільны адказ. Ну так не смела, Малайчына. Ну што ж, чарга Марыі і Аллы. Першае слова.
правильный отказ, подсказывая наш эксперт. Очередной успех. Першая была Алла. Я думаю, чарговый поспех. Беспомылкова. И урэшце сказ. Мое физическое состояние зависит от настроения. Пробачьте, у вас был фальстарт. Маша, тому будзе адказваць Алла. Мой фізічны стан залежыць ад майго настрою. Ад настрою. Ад настрою. Гэта, вядома, правільны адказ. Дзякую вам. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую магчымасць і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановные гульцы, добра гуляеце, складна перакладаеце. Не хвалюйцеся, гэта толькі гульня. Як і заўсёды, не забывайцеся, што наша мова багатая на сінонімы, таму карыстайцеся імі напоўніцу. А наше самаадчуванне, рускае самачувствие, сапраўды часцей залежыць ад нас саміх, ад нашага настрою. Таму не наракайце на надвор'е, можна сказаць, і на пагоду, бо самі ведаеце, што ў прыроды няма благой пагоды. Таму зычу вам заўсёды светлага неба над галавой і поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды дзякуем вам, Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 16-10. На карысць каманды «Гарачыя сэрцы». Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай. Пакуль меншай колькасцю балаў гэта каманда «Прыдзвіначка». Увага на экран. Устарэлае слова «крамола». Прамое непераноснае значэнне мы будзем шукаць. Крамола – гэта невялікая пячаць. Мяцеж, бунт. Скрыначка для крэйды. Мы лічым, што крамола – гэта невялікая пячаць. Валерый, калі ласка. Мы лічым, што гэта варыянт Б. Мяцеж, бунт. Гэта правільны адказ, і вам удалося на падборы забраць 2 балы. Ну што ж, цяпер слова «кухталь». Размоўнае слова для каманды «Гарачыя сэрцы». Кухталь – гэта жаночая адзежа пэўнага крою. Удар кулаком. Аддзелены кавалак чаго-небудзь. У нас ёсць адказ, і мы лічым, што кухталь – гэта удар кулаком. Вы не памыліліся, вы чуеце, малайцы. Наступнае слово «кусаннік». Што гэта? Яно для каманды «Прыдзвіначка». Кусаннік – гэта інструмент у выглядзе 2 стрыжняў. Службовы сабака прывучаны да пошуку. Недаедзены кавалачак хлеба. Ну, я думаю, что это недоеденный кавалок хлеба. І гэта правільны адказ. Малайчына, 3 балы ў вашу скарбонку. Паапладзіруйце, падтрымайце сапернікаў. Ну што ж, слова для каманды «Гарачыя сэрцы». Гарышча. Што гэта? Гарышча – гэта месца, дзе гарэў агонь. Стан глыбокага смутку. Верх – вышыня. Валерый, хто? Адказваць будзе Алла. Я думаю, што гарышча – гэта верх, вышыня. Малайчына, нема слоў. Наступнае слово для каманды «Прыдзвіначка». Кумач. Што гэта? Кумач – гэта збан з вузкім горлам. Баваўняная тканіна ярка-чырвонага колеру. Хросны бацька. Паспрабую я адказаць. Капітан. Ну, кумач – гэта, напэўна, баваўняная тканіна ярка-чырвонага колеру.
нясмела, аднак правільна, Марына. І апошняе слова ў гэтым конкурсе, і яно дастаецца камандзе «Гарачыя сэрцы». Устарэлае слова «буклі». Што гэта? Буклі – гэта завіты кольцамі пучок валасоў. Драўляныя слупкі для боулінгу. Выданні надрукаваныя на адным лісце у выглядзе гармоніка. Ну што, Валерый, час даваць адказ, і хто гэта зробіць? Адказваць будзе Анастасія. Завіты кольцамі пучок валасоў. І цяпер яшчэ дзяўчаты робяць такія прычоскі, буклі ў іх бываюць. Дзякую вам, малайцы. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Прыдзвіначка» 16 ачкоў. Каманда «Гарачыя сэрцы» у лідарах, у яе 27 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага конкурсу «Ужываем». Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Паважаная Марына і дзяўчаты з каманды «Прыдзвіначка». Менавіта зараз вы ўбачыце 6 канвертаў і назавяце шчаслівую лічбу. Ну, нумар 5. Светлая голова. Ой, ну даволі лёгкі у вас фразеалагізм, запомніце яго. І давайте паглядзім, які ж фразеалагізм выбера Валерый. Нумар 1. Не па днях, а па гадзінах. Ну, таксама не складана. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы. Праз 30 секунд вы растлумачыце сэнс фразеалагізма, складзяце сказ і прачытаеце яго мне. І апошняе заданне для вас – трэба згадаць сінонімы з беларускай мовы ці адпаведнікі з рускай. Фразеалагізмы з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Хаця б адзін. Калі ласка, працуйце. Я бачу, што каманды падрыхтаваліся, бачу нясмелыя усмешкі дзяўчат з каманды «Прыдзвіначка». Я проста ўяўляю, як зараз перажываюць усе жыхары Віцебскай вобласці, ды і не толькі Віцебскай, усіх астатніх за гэтую цудоўную, прыгожую, разумную каманду. Марына, вельмі хачу спытаць, скажыце, а вось Бегосава, аграгарадок Бегосава, гэта вялікі населены пункт? Ну, для аграгарадка вялікі, там пражывае 1880 жыхароў, каля 2000. А дзе ж знаходзіцца Бегосава? Бегосава знаходзіцца на мяжы з Латвіяй, 5 кіламетраў. Ці шмат моладзі? Моладзь застаецца і прыязджае, моладзь Ну ёсць. і, вядома, наведваюць Дом культуры. Наведваюць. Дзе можна і спяваць, і танчыць, і яшчэ што? У нас працуе 2 народных калектыва. Вакальная група народных спеваў «Прыдзвінскі напевы» і народнае аматарскае аб'яднанне гульні, кухні і фальклору «Расіца». І я чула, што ў вас нават тэатр ёсць. Ёсць лялечны тэатр. Выдатна. Ну, а цяпер давайце да вашага фразеалагізма. Калі ласка, Ганна. Мы абралі фразеалагізм «светлая голова». Мы лічым, што ён абазначаюць вялікі розум, чалавек прынимае правільныя рашэнні. Чалавек вельмі разумны, дзякую. Той, хто ясна, лагічна мысліць і разважае. Гэта правільны адказ, і ў вашу скарбонку 3 балы. Марына, калі ласка. У маёй сяброўкі светлая голова, бо яна дуже много ведае і прынимае правільнае рашэнне. І прымае правільнае рашэнне. Напэўна, гэта пра Машу і пра Ганну сказана. Дзякую. Маша, калі ласка, ці падабралі вы сінонімы, адпаведнікі? Ну, мабыць, што падабралі. Ну, адпаведнік з рускай мовы, ёсць такое выказванне «светлы ум».
Так. Ну, у беларускай мове існуе такі выраз, не, нават у рускай мове, 7 пядзей во лбу. Малайцы, яны два фразеалагізмы з рускай мовы згадалі. Выдатна. Беларусы скажуць, з галавой гэты чалавек, з царом у галаве, і нават у яго галава варыць. Праўда? Згодны, дзякуем. Максімальную колькасць балаў дзяўчаты з каманды «Прыдзвіначка» зарабілі ў гэтым конкурсе 9 балаў. Віншую. Ну а цяпер давайте слухаць каманду «Гарачыя сэрцы». З каго пачнем, Алла, з вас? Які фразеалагізм вы выбралі? Мы выбрали фразеалагізм не па днях, а па гадзінах. Калі ласка, што ён абазначае? Мы лічым, што так гавораць, калі робяць нешта вельмі хутка. Напрыклад, растуць, развіваюцца, не па днях, а па гадзінах. Выдатны адказ, гэта правільны адказ. Сказ, калі ласка, Валерый? Хлопец рос не па днях, а па гадзінах. Выдатна. Звычайна так гавораць пра казачных герояў, якія потым станавіліся волатамі, так? Ну і Настя, апошнія заданні, сінонімы і адпаведнікі. Мы знайшлі вось такі адпаведнік у рускай мове не па дням, а па часам. Гэта правільны адказ. Беларусы скажуць, выраслі, як грыбы пасля дажджу, як на дрожджах, так? Вось, ну, а расіяне как на дрожжах. Дзякую. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. І на славу рос хлапчына не па днях, а па гадзінах. Шановныя гульцы, я прывёў паэтычныя радкі з вершаванай казкі Алесі Якімовіча да аднаго з выразаў, які вам сёння трапіўся. У вас усё добра атрымліваецца, і значэнне фразеалагізмаў правільна прыводзіце, і трапныя прыклады падбіраеце. Адразу бачна, што ў вас светлыя галовы. Так пра таго кажуць, хто лагічна і ясна мысліць. Пра такіх у гады майго юнацтва казалі не галава, а дом саветаў. Адразу зразумела, што выраз склаўся за савецкім часам. А я зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. Ваша праўда, шаноўны Святаслаў, у нашых удзельнікаў светлыя галовы. На рахунку каманд 36 і 25 ачкоў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Но пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Гэта пакуль што. Я ўсё ж такі буду настойваць на гэтым. Каманда «Прыдзвіначка». Цытуем першае заданне «Мудраслоўе». Спачатку падказка. Жонку нельга пакінуць. З ёй вельмі цяжка расстацца. Ну а цяпер і сама прыказка. Жонка не рукаў. Ну, паспрабую адказаць Ганна. Жонка не рукаў, яе не адарвеш. Не адарвеш, не адпораш, кажуць у народзе. Дзякую, залічана вам. 3 балы вы зарабілі. Наступнае заданне для каманды «Гарачыя сэрцы». Так кажуць пра перавагу аднаго прадмета над другім. Што кажух, то не вата. Што капуста, то... Што кажух, то не вата, што капуста, то не хата, не вода. Не. Ці ёсць варыянт у каманды «Прыдзвіначка»? Не думалі нават? Думали, мы тоже думали, то не хата. То не хата, придумали дзяўчаты, так? А я вам прапаную народны досвед. Што кажух, то не вата, што капуста, то не гарбата. Ну што ж, давайте суцешыць нас музычнае заданне. Марына і ваша каманда, слухайце, калі ласка. На поле старая стаяла, под гэтай тополяй старой. Цыганка мне пообяцала, каханне да веку з табой. Цыганка мне наваражыла, разоў паўтарыўся аж 5, што буду заўсёды з грашыма, што буду заўсёды спяваць. Цыганка раз, цыганка два, цыганка 3 і 4 і 5. Наваражы,
Наворожила, что буду спевать. Выдатна, 3 балы, вядома, і аплодисменты ваши. Дзяўчаты, як называецца песня? І тады вы пакладзяце ў сваю скарбонку яшчэ 3 балы. Цыганка. Гэта назва песні. Дзякую вам, яшчэ 3 балы. Ядвіга Паплаўская, Александр Ціхановіч праспявалі гэтую песню. Песня «Цыганка», музыка Александра Ціхановіча, а словы Леаніда Дранько-Масюка. Музычнае заданне для каманды «Гарачае сэрцы». Увага! Лихо с гором ты пятою скосим разом с лепятою. Эй, кинь горовать, гулять ты гулять. Сегодня гуде от ранку нас гулянка, а вчора за вечора с нами гуляй, кто хочет, хоть до ночи. Будем гулять и спявать. Будем гуляць і спяваць. Вельмі добры адказ. Аднак Анатолій Ярмоленко крышачку па-іншаму спяваў. Давайте спытаем у каманды «Прыдзвіначка», бо яны аж скачуць на сваіх месцах. Калі ласка, Хто адгуляў, спачывай. 2 балы на падборы дзяўчаты забралі. Спытаем у вас, паважанае гарачае сэрцы, як жа называецца гэтая песня? Гулять дык гулять. І гэта правільны адказ. Малайчына Алла, музыка Валерыя Іванова, словы Уладзіміра Някляева. Ну а хто спяваў, вы і самі ведаеце. Гэта Анатолій Ярмоленко, сябры. Анатоль Ярмоленко і сябры. Паэтычнае заданне для каманды «Прыдзвіначка». Пайшла, пакінуўшы мне золкі і туманны, палынны жаль смугой ахутаных дарог. Каб я хвілінны боль і горыч гэтай раны Калі ласка, Марына, хто будзе прапаноўваць канцоўку гэтага радка? Ну, паспрабую я. Каб я хвілінны боль і горыч гэтай раны гадамі ў сэрцы Па жыцці пранёс. Прабачце, не, Валерый, ці ёсць адказ у вашай каманды? Мы паспрабуем, адказваць будзе Настя. Позабыть не мог. Заглушыць сваім не мог. Прабачце, 3 балы ні адной, ні другой камандзе. Ну, усё ж такі я не губляю надзеі атрымаць назву гэтага верша. Калі ласка, Марына, хто? Ну, паспрабуй адказаць Маша. Мабыць, верш называецца «Алеся». Ну, а чаму так не ўпэўнена? Паважаная моя дарагая Маша, ўсё верна, правільна, так. Алеся, так называецца гэты верш. Вам трэба назваць аўтара. Я бачу па вачах Ганны, што ў яе ёсць здагадкі, аднак спачатку моя падказка, яна вам дапаможа. Імя гэтага паэта носіць Магілёўскі дзяржаўны універсітэт. Калі ласка, цяпер не складана, Ганна. Гэта Аркадзь Куляшоў. Беспамылкова. І яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку, малайчынка. Ну што ж, паэтычнае заданне для каманды «Гарачыя сэрцы». О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых... Што мілей у свеце Божым гэтых светлых... Не могу вспомнить. Спытаем у Марыны і яе каманды. Мы думаем, што мілей у свеце Божым гэтых родных берагоў. Ну, я прапаную па адным бале адной камандзе і другой, бо там радок гэтых светлых берагоў. Адно слово прапанавала адна каманда, другое другая. Калі ласка, па адным бале у гэтым конкурсе «Гарачыя сэрцы», вам пытанне, як жа называецца гэты твор? Я дам падказку. Гэта рамантычная паэма аб народных вытоках мастацтва. Гэта романтычная паэма Якуба Коласа «Сымон Музыка». Вось вам 2 адказы ў адной фармуліроўцы. І паэта назвала Якуб Колас, і паэму «Сымон Музыка». Дзякую вам, Алла, шчыры дзякуй. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Лік нашай сённяшняй гульні 46-43.
Перамагла команда «Гарачыя сэрцы». Паважаныя гульцы, часцей размаўляйце і думайце па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў гэтай студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Лена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце і спявайце па-беларуску самі і разам з намі. Край мой синеокий, реки и озера, всюду расцветают, словно васильки. Пущи вековые и поли просторы, краше и милее нет родной земли. Стройная береза зашумит листвою, птичьим перезвоном роща позовет. Вышит луг цветами,